Сёння распаўсюджанасць курэння дасягнула глобальнай эпідэміі. Толькі ў Брэсцкай вобласці доля тых, хто паліць, 29%. Навуковыя даныя пацвярджаюць, што курэнне з'яўляецца прычынай смерці, хваробаў і інваліднасці. Шкодная звычка абумоўлівае 90% усіх выпадкаў рака лёгкіх. Мужчынская смяротнасць ад анкалогіі менавіта гэтай лакалізацыі ў Беларусі складае амаль 30%. Ведь медицина сталкивается уже с проблемами, когда человек заболеет. И, к сожалению, лица, которые имеют вот эту зависимость, они не обращают на свое здоровье, даже будучи заболевшие, не связывают с этим фактором, потому как этот процесс может длиться достаточно большой промежуток времени. Аднак, як адзначылі падчас круглага стала ў Брэсцкім абласным цэнтры гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя, станоўчая дынаміка ёсць. З 2001 года назіраецца тэндэнцыя скарачэння ўзроўню курэння ў нашай вобласці. Але праблема застаецца. На парадку дня прафілактычная работа. На жаль, менавіта падлеткі часта папаўняюць шэрагі курыльшчыкаў, таму і намаганні ў прафілактычнай рабоце неабходна накіроўваць менавіта на папярэджанне гэтай шкоднай звычкі ў маладзёжным асяроддзі. Основной упор делается, скажем так, на доведение до сведения как самих несовершеннолетних, так и их родителей, особенности действующего законодательства в данном вопросе, разъяснение норм, правил, ну и, скажем так, правовых последствий, связанных с совершением тех или иных противоправных действий, которые влечет за собой вот эти вот пагубные привычки. К сожалению, нужно отметить, что помимо фактов привлечения к административной ответственности несовершеннолетних по фактам курения в запрещенных местах, данное пагубное увлечение приводит подростков зачастую к совершению преступных действий. Те же кражи, грабежи. Дзенне курэння – выдатная магчымасць адмовіцца ад гэтай шкоднай звычкі. Калі самі не ў стане гэта зрабіць, па дапамогу можна звярнуцца да псіхатэрапеўта, нарколага, псіхолага. Анастасія Цукун, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».